тое, што трэба. Цяпер нам ніхто не перашкодзіць. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі! Салют, Тёма! Прывітанне ўсім! А што ты тут робіш? Эксперымент праводжу. О, здорова як! Хочаш паўдзельнічаць? Яшчэ як! Добра, даручу табе самую адказную місію. Правда? Вось гэта пашанцавала! Будзеш адказваць за клей. За клей! А што трэба прыклеіць? Пакуль што проста намазаць яго на стул. На які? Вось на гэты. Як? Ён жа сапсуецца. Ой, нічога не сапсуецца, наадварот. Потым паглядзі, што атрымаецца. Ух ты! А можа не трэба? Не баись, Буслік, бяры і намазвай. А дзе намазваць? Усюды намазвай. Ага, спінку, так. Сядзенне, маш, сядзенне. Я вельмі стараюся. Малайчына, Буслік. Тут, і вось тут, і вось яшчэ тут. Ну, хопіць ужо? Яшчэ давай. І так. Вось гэта прызямлілася. Усім салют. Такое цудоўнае падарожжа ў мяне атрымалася. Столькі трэба вам усяго расказаць, толькі спачатку адпачну. Ой. Ой. Буслік, Ой. дай мне сесці, а вы пакуль паглядзіце, што я вам прынесла. Буслік, чуеш, што Палінка папрасіла? Ой. Паліночка, сідай, калі ласка. Ой. Буслік, ты нейкі дзіўны. Я не магу табе месца саступіць. Гэта чаму? Не ведаю. Тёма, дапамагай. Раз, два, тры. Ой. Ого! Фух. Нічога не разумею. Буслік, ты прыклеіўся? І ледзь адклеіўся. Што гэта такое? Гэта клей? Нехта сюды яго намазаў. Буслік, ты не ведаеш, хто? Я? Я пытаюся, хто сюды клей намазаў? Я і намазаў. Ты намазаў і сам жа ў яго сеў? Не магу, трымайце мяне. Будзем цябе, Буслік, адмачваць, каб ад клею вызваліць. Так, вось. О, водичка. Паліночка, а я дапамагу малога у таз пасадзіць. Буслік, я ніяк не магу зразумець, чаму ты сам сябе да стула прыклеіў. А я не сам. Ты мяне зусім заблытаў, сам ты ці не сам? Сам. Сам, але гэта мне Тёма даручыў. У нас быў эксперымент. Эксперымент, кажаце. Здаецца, пачынаю разумець, пры чым тут клей і чаму Буслік прыклеіўся. Паліночка, проста гэта нездароўка атрымалася. Сюды павінна была сесці ты. Я! Гэта і быў наш эксперымент. Ну і ну, прызнавайцеся, хто прыдумаў мяне прыклеіць? Мяне Гэта быў такі важны эксперымент. папрасіў Тёма, а мне даручыў тут усё намазаць. Тёма, а чаму ён сам не прызнаўся, а? Тёма, а чаму ты сам не прызнаўся? А гэта не я вінаваты. Я не ведаў, што так атрымаецца. Папрасіў Бусліка, а ён вельмі моцна тут клею наліў. Буслік, кажаш, а сам наліў і сам прыклеіўся. Вось дык эксперымент. Не, усё не так. Моцна прыклеіцца да стула павінна была ты. Ты тут сядзела нерухома, а мы з Тёмам планавалі рабіць тое, што захочацца. Нішто сабе. Вось дык эксперымент. Любімую нянечку Палінку яны вырашылі да стула прыклеіць. А я ж вам з падарожжа падаруначкі прывезла. А вы... Ой... Паліночка, мы табе ўсё растлумачу. Буслік наблытаў, было трошкі не так. Ты нічога я не наблытаў. Мы хацелі праверыць, што атрымаецца, калі мы будзем скакаць па пакоі, гарэзіць, а ты будзеш на адным месцы сядзець і не зможаш нас спыніць. Ах, вы разумнікі. Ну, лічыце, што ваш эксперымент завершаны. Зараз пачынаецца мой. А ён які? А вось такі. Бярыце шоткі,
Ой. Ось так. І починайте мить стул. А я погляджу, як ви без мене справитеся. Так, старайтеся, давайте худший. А ми поки з дітками будемо мультфільм глядіти. А мы? А у вас експеримент. Худший зробите, поспієте поглядеть. О, Ой. Бушлик, давай. Ой, давай, старанно, ми еще. І нам ще треба пробачення у няні Полінки попросити. О, пробач нас, коли ласка. Пробач нас. Ну добре, поглядите мультик, а після прибирайте. Ай. Поліночка, ну погляди, що Погляди. чисто і пригожа. Ну, чудовно, молодці. А зараз мийте тварики, чистите зубки Худенько. і біжите у ложечки. Чудовних усім знову. І доброї ночі. Побігли. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесу, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.